Неверагоднае. Праграма пра шчырых і адметных беларусаў, якія адкрыта заяўляюць пра сваю грамадзянскую пазіцыю, робяць крокі ў бок пераменаў і натхняюць на іх усіх нас. Прывітанне, сябры! Гэта праграма «Неверагоднае» і з вами Марыя Вайтовіч. 21 траўня 2021 года пайшоў з жыцця актывіст з Бярозаўкі, сябра партыі БНФ, координатор руху за свободу Вітольд Ашурак. Сэрца беларускага палітвязня, якога асудзілі на 5 гадоў, перастала біцца ў шклоўскай калоніі. Калі сваякам аддалі цела памерлага, у яго была забінтаваная галава. Меркаванне афіцыйная прычына смерці – гэта спыненне сэрца. Дакладная прычына яшчэ павінна быць высветлена. Хто такі Вітольд Ашурак? І чаму яго цяпер называюць героем Беларусі, расказвае госць Еўрарадыё, ягоная сяброўка, журналістка Ольга Быкоўская. Прывітанне, Воля. Прывітанне. Адразу нагадаю усім, што наш эфір можна глядзець ва ўсіх сацыяльных сетках Еўрарадыё, гэта у Тэлеграме, у Фейсбуку, у Аднакласніках. Таксама сачыце за нашым стрымам на Ютубе і на нашай старонцы euradio.fm. Калі у вас не открываць, калі ласка, праз VPN. Воля, давай вось пачнем. Увогуле, чаму мы сёння тут вырашылі сустрэцца, паразмаўляць? Распавядзі, як сяброўка, хто такі Вітольд Ашурак? Мы з ім былі знаёмыя вельмі мала, але ў мяне склаліся такія ўражанні, што ён вельмі светлы чалавек, чалавек такі сапраўдны беларус, нібыта з мінулага такого, просто чалавек, у якога няма часу. Вельмі інтэлігентны, вельмі добры. Гэта мы былі першыя ўражанні ад знаёмства з Вітольдам. Скажи, калі ласка, вось больш, хто ён такі? Вітольд Ашурак, я думаю, хіба самы шляхетны чалавек, якога я, напэўна, сустракала ў жыцці. Нешта такое вось ёсць у людзей, як кажуць, рыцары. Вось беларусаў, напэўна, гэта нейкая такая шляхетнасць прыродная, якая адкульцю іх узнікае, і яны гэтай шляхетнасцю дзеляцца з усімі навокал. Ён, што прыемна, ён быў, ведаеце, ёсць такая, таксама ёсць такі выраз, як сапраўдны мужчына, можа быць, нешта такое, але, гэта, конечно, сексізм, і так надалей, але, прынамсі, гэты чалавек быў, на кого можна пакласціся, разумееце, што ты вось з ім дамовіўся пра нешта, і гэта так оно і будзе. Ён не будзе спрабаваць шукаць нейкія прычыны, каб нешта не рабіць, ён гэта абавязкова зробіць. І надзейны, сумленны, сапраўдны сябра, шмат актыўны чалавек, які шмат да сваёй Бярозаўкі зрабіў, таму што яму за гэта ўсё балела. Яму балела за людзей, балела за свой родны горад, і ён стараўся для ўсяго, рабіць проста, каб усё было добра. Для яго было вельмі важна Беларусь, беларуская мова, незалежнасць Беларусі, на то, каб была Беларусі дэмакратыя. У прынцыпе, гэта стала падставай, чаму ён у жніўні узначаліў гэтыя пратэсты. І, кроме таго, трэба сказаць, што ён сапраўдны лідар. Калі я прыязджаў у Бярозаўку, ўсё атрымлівалася так, што я прыязджала і бачыла, што неяк так вот атрымліваецца, што Вітольд сказаў, і так было ўсё зроблена, як ён сказаў. Таму што ёсць лідары, іх ніхто не прызначае, яны самі бяруць нейкую такую вось уладу, ці людзі проста за імі ідуць, і гэта проста неверагодна, за імі сачыць, так адбываецца. Сапраўды, я думаю, што гэта адзін з сапраўдных герояў нашай праграмы, тут не паспрачаешся, таму што проста Вітольд неверагодны. Чалавек, якога, магчыма, не ўсе таксама ведалі, палюбілі ўсе і шкадавалі ўсе. Тая сітуацыя, якая адбылася, гэта проста няма ніякіх словаў, каб гэта пісаць, што мы бачылі. Але да гэтага мы вернемся. Воля, а распавядзі, як доўга вы знаёмы, як вы пазнаёміліся? Можа, ты ведаеш нейкія сітуацыі, гісторыі з ягонага жыцця, можаш узгадаць? Каб не агульнымі словамі казаць, так? Вось Вітольд Ашурак неверагодны, такі, вось, любіў беларускую мову, а можа, нейкія прыклады ёсць? Я з ним познаёмилася у 2016 году.
Чаму ведаю, тому што мне захаваліся перапіску месенджеры, так бы я ўжо забылася, у меня такое адчуванне з нейкі момант узнікла, што мы знаёмыя з ім практычна заўсёды. Познаёмілась я, тому што ён пасля спісвача атрымаў пакаранне суткамі, а я на той момант была сакратаром Руху за свабоду, звязалася як з актывістам, і вот мы пачалі з ім перапісвацца. Ён, канешне, спачатку, калі з ім знаёмілася, ён назваў мне пані Волька, як усіх жанчынаў. Гэта было з аднаго боку прыемна, з другого боку трохі бянтэжыла. І мы неяк даволі хутка перайшлі на ты. Ну і так уже папрасцей стала. Асабліва мы з ім сябраваліся, калі я трапіла на сплаў па Нёмані. Мы просто там вот 3 сутак ці 4 разам плылі па Нёмані, і пасля гэтага ўжо просто, ну, реально такімі блізкімі сябрамі сталі, я бы сказала. Вось. Выпадкі, шмат было выпадкаў, якія так вось сведчаць пра яго як пра чалавека. У мяне адзін з любімых, канешне, так асабісты, калі мы пасля нейкіх сходаў раз'ехаліся, значыць, яны паехалі ў Бярозаўку, а я ехала на маршрутке, і маршрутка дзесьці пасярэдзіне дарогі з Гародні да Мінска зламалася. Я сидела на АЗС-ке, написала в Facebook, ему уже не звонила, бо 22 гадзіны было ўжо позна. І тут мне праз 5 хвілін, ці праз 10 пасля публікацыі перазвоніў Вітольд. Оказывается, што я дзесьці недалёка ад Бярозаўкі. Ён вельмі быў незадаволены, што я яму не пазваніла, і яны практычна мяне забралі праз 15 хвілінаў пасля гэтай публікацыі. Но гэта вельмі прыемна, калі ты можаш разлічваць, што людзі дапамогуць любой такой складанай сітуацыі. Наконт грамадскай дзейнасці, грамадска-палітычнай дзейнасці, то, напэўна, варта прыгадаць гэтыя ягоныя адзіночныя пікеты і ў падтрымку незалежнасці Беларусі, і супраць шклаваты ў Бярозаўкі, напрыклад. І трэба разумець, што ён выходзіў адзіночны пікет не таму, што зусім не было каму з ім выйсці. Ён выходзіў таму, што ён браў на сябе адказнасць несці пакаранне, якое будзе пасля гэтага пікета. А як гэта адбывалася, Воля? Распавядзі просто трошки, так? Для тых, хто не памятае, можа, тут нас глядзіць моладзь. Так, канешне, гэта было як мінімум, ну, шмат пікетаў адзіночных Вітольд выходзіў, і ён калісьці нават з гэтага пачынаў, калі я яшчэ з ім не была знаёмая. Але, ну, вось я дакладна ведаю, была сітуацыя з забруджваннем мясцовай рэчкі Цітвы, з якім мы змагаліся мясцовыя актывісты, і Вітольд быў адзін з арганізатараў гэтага. Яны выходзілі ён выходзіў з пікетам каля... не, так, забруджванне там не было не адзіночны. Вось прыехаў Лукашенко ў Бярозаўку, сказаў, што будуць там будаваць другі цэх шклаваты. А ў Бярозаўцы так сітуацыя з экалагічнай сітуацыяй, дзякуючы, што там уже ёсць адзін цэх, даволі кепская. І Вітольд выйшаў з плакатам, сам яго намаляваў, стаў каля гэтага завода Нёман, дзе могуць пабудаваць яшчэ адзін цэх. І стаяў, пакуль вось пасля прыехалі, яго, конечно, штрафавалі, але ўсе астатнія удзельнікі не пацярпелі. І падобная акцыя была каля помніка Гедыміну, калі былі пратэсту падтрымку незалежнасці ў канцы 19-го года. Ён выйшаў адзін з плакатам «Беларусь – гэта не Россия». Вось. Так што вось ён таксама, ён быў, кроме того, што быў арганізатарам, ён заўсёды браў на сябе адказнасць з такіх вось непрыемных наступстваў беларускіх па ўдзелу ў палітычных мерапрыемствах. Ну, такіх сапраўды мала, напэўна, не шмат. Мы іх бачым, напэўна, гэта і, можа, прываблівасць, такая смеласць, такая магчымасць усё ж такі ўзяць адказнасць, як ты правільна заўважыла, на сябе і зрабіць самому, не азіраючы на кагосьці іншага. Ну, гэта сапраўды такі гераізм. Оля, я ведаю, што Вітольд калісьці даўно працаваў на заводзе, так? На шклозаводзе, наколькі я памятаю, так? Што там была за гісторыя? Я ведаю, што таксама ён там пасля пратэставаў разам з завадчанамі, што завод нешта там забруджвае. Гэта што за гісторыя? Гэта пачатак гісторыі з той же самай шклаватай. Яны пабудавалі
гэты цех, але там не было спецыяльнай ачышчальнай такой установкі. І толькі пасля пратэстаў мясцовых актывістаў, якім удзельнічаў Вітольд, і ён сам выходзіў таксама на тыя самыя адзіночныя пікеты, і былі там іншыя акцыі, толькі пасля гэтага яна была пабудавана. Канечне, улады ніколі на гэта не спасылаліся, але не будь гэта актыўнасці мясцовых актывістаў, не будь Вітольда, то было б яшчэ горш, тому што там і так часам з этого Нёмана, з гэтага цеха сплаваты несе не самы лепшы пах, там нейкі, не ведаю, як гэта называецца, нейкі дым, але стала лепей. Гэта тое, што можна было зрабіць, не спыняючы сам цех. Яны не спынілі, у іх ёсць цяпер там, называецца цех дожыга, ці нешта такое, ці установка дожыга, недзе там устанавливаецца на спецыяльна. Вось. І тады гэта, наколькі я ведаю сяброў Вітольда, які ведаюць яго даўжэй, чым я, гэта былі адні з першых акцый, дзе ён удзельнічаў. І тады ўжо паказаў сябе як такі прынцыповы і мужны чалавек. І лідар. І атрымаўся нейкі вынік. А ці, можа, ты яшчэ ведаеш нейкія такія добрыя прыклады вось такой барацьбы, якая да чагосьці прывяла? Ці ініцыятыў Вітольда, яго паплечнікаў, якія таксама, дзякуючы якім у Беларусі там нешта добрае адбылося? Канешне, ведаю, гэта была яшчэ забруджванне ракі Дзітва, і это было гады 2 таму, напэўна. Невядома чаму пачаўся мор рыбы у мясцовай такой рачулькі, яна невялікая, Дзітва называецца, яна ўпадае ў Нёман. І мор рыбы просто літаральна пачаўся. Улады мясцовыя тлумачылі, гэта у нас занадта горача, што вы хвалюецеся, это зусім не экалагічная праблема. А пасля таго, як Вітольд з мясцовым актывістам Сергеем Пантусам, яны прайшлі па гэтай рэчцы, знайшлі, што гэта все адбываецца, таму што лідскія камунальшчыкі туды зліваюць адыходы. Нягледзячы на тое, што яны атрымалі грошы на рэканструкцыю гэтых всей сістэмаў. І пасля гэтага пачаліся зрухі, гэта все спынілася пасля таго, як актывісты знайшлі, дзякуючы Вітольду, шмат чым дзякуючы Вітольду. І вымушаны былі нешта з гэтым рабіць, каб не было гэтых актывістаў. Яны бы працягвалі зліваць ім-то што. У іх самае галоўнае сэканоміць, і так атрымліваецца з гэтых выпадкаў, што асноўнае для такіх рэчаў. І што прыемна, што было каму пастаяць за свой родны горад, за гэтую экалогію і выратаваць у гэтай сітуацыі. Акрамя таго, Вітольд шмат зрабіў для того, каб памяць пра паўстанцаў жыла у беларусаў. У іх была цэлая акцыя, калі яны ездзілі, ставілі на месца знойдзеных пахаванняў крыжы, акрамя крыжоў такія яшчэ знакі, стэлы. І гэта былі месцы, менавіта азначаліся, дзе рэальна былі пахаванні. Яны там шукалі ў мясцовых жыхароў расповеды, ім распавядалі, што выступваць, яны ведалі, што тут камень стаяў, пасля ён знік. Яны аднавілі помнік крыжы каля Малога Вольжава, там зараз помнік невядомым паўстанцам, вельмі прыгожы такі знак посярод поля. І разнастайная была дзейнасць. Вітольд балатаваўся ў дэпутаты некалькі разоў. Ён заўсёды бачыў перад сабой такую задачу патрапіць у парламент. Каб у нас быў сапраўдны парламент, ён бы ўжо там быў, і гэта, мне падаецца, нават ніякага сумневу ў гэтым няма, таму што Вітольде была падтрымка мясцовых жыхароў. Калі мы хадзілі, збіралі, яшчэ была адна акцыя для того, каб усталяваць у горадзе Бярозаўка. Там ёсць заснавальнік Юліус Столе. Гэта чэшскі прадпрымальнік, які калісьці шклозавод пабудаваў. І яны дамагліся дазволу нават на усталяванне гэтага помніка, толькі трэба было грошы сабраць. Подпісы былі сабраны, людзі рэальна прыходзілі з Вітольдам, калі збіралі подпісы, прыходзілі, усе ведалі, хто гэта. Такога не было чалавека, які б сказаў, хто такі Вітольд Ашуров. І таму яго бы на нармальнай палітычнай кампаніі былі б вельмі неблагія шансы стаць дэпутатам.
Але ж не атрымалася, так? Я так разумею, што колькі ён там не падаваўся, ўсё ж таки дэпутаты яго не мясцовыя не бралі, так? Ну, справа ў тым, што гэта не асабістая неудача Вітольда, это неудача для Беларусі, таму што у нас няма выбараў проста. Былі б у нас выбары, быў бы ён у парламенце. Да і былі б у нас выбары, ён бы не быў у турме, што самае галоўнае таксама. Зразумела, дзякуй. Я яшчэ нагадаю нашим слухачам і таксама людзям, якія глядзяць наш стрым зараз праз YouTube, што у каментарах можна задаваць свае пытанні, пісаць словы, добрыя словы пра Вітольда, звяртацца. Вось у нас зараз у эфіры менавіта ягоная сяброўка, магчыма, вам цікава нешта пра чалавека, пра якога вы даведаліся вось проста са СМІ. Калі ласка, працягвайце, кажу працягвайце, таму што бачу, што ўжо ёсць водгукі, так? Першы чалавек, які нам напісаў, адразу каментар напісаў: «Хачу насіць імя Вітольд». Вось нават дайшло да таго, што ўжо, ну так, імёнамі герояў заўсёды называлі людзей пасля, і гэта было вельмі добра ў любы час. Вітольд Ашурак, герой Беларусі, такога чалавека забілі, ён мог бы быць вялікім палітыкам, не хапае слёз проста. Таксама дзякуюць за Вітольда нашы слухачы. Пішуць, што пашанцавала людзям, якія ведалі Вітольда, хай не знікае слава аб ім, сапраўдны сын Беларусі, жыве Беларусь. Зрабіў столькі ўсяго для беларусаў, загінуў за іх, а людзі ўсё роўна не пратэстуюць, нават ходзяць як халопы на працу. Вось такія ёсць рэчы таксама. Вось, дзякую за праграму адразу. Але ж мы працягваем далей. Оля, ну, добра, увогуле, з гэтага пункту гледжання мы ўжо паразмаўлялі трошкі пра Вітольда. Якім ён быў, можа, сынам, можа, ты ведаеш сваякоў ягонага, як ён быў у такім быццясе? Так, мы познаёміліся з усімі сваякамі ўжо пасля таго, як адбыліся гэтыя даволі сумныя падзеі. Ну, з жонкай мы давно былі знаёмыя, з братам мы больш познаёміліся, калі Вітольд трапіў у турму. Ну і ўжо з маці познаёміліся, калі прывезлі. Ну, мы першы раз з ёй пабачыліся ў горадзе проста, а ўжо так бліжэй познаёміліся, калі было пахаванне. Ён вельмі цаніў стасункі з маці, калі трапіў за краты. Я ведаю, просто чытала гэтыя лісты, які ён дасылаў. Ну, в прынцыпе, шмат хто бачыў, яго публікавала Радыё Свабода, наколькі я памятаю гэты ліст. Там ён звяртаўся да маці, распавядаў, чаму ён узначаліў пратэсты ў Лігі. Ну, ён вельмі цэніў, ён вельмі шкадаваў, што не бачыўся са сваякамі і роднымі, калі трапіў за краты. Ён лічыў гэта катаваннем, гэта ён мне ў лістах ужо пісаў. Лічыў, што гэта форма здзеку, напэўна, тое, што немагчыма сустрэцца. І маці не трапіла на прысуд, гэта таксама яго раніла, можна так сказаць. Вось, таму ён насамрэч цаніў гэтыя ўсе стасункі, яго вельмі такі брат, вельмі, розніца не такая ўжо вялікая ў узросце, яны сябравалі. Розны там, конечно, бывало в стасунках як у всіх братоў, але яны рэальныя сябры, і Андрэй вельмі шмат зрабіў таксама для Вітольда, калі стала вядома, што ён трапіў за краты, ён заўсёды яго падтрымліваў, і Вітольд гэта цаніў, наколькі я разумею. Мы абменьваліся таксама ў лістах, я прывітанне перадавала, тому што Андрэю было складана ліст скласці такі, каб яго пропусціла цэнзура. Ён калі пісаў, адзін раз нават напісаў ліст, які ему просто вярнулі, цэнзура не пропусціла. Тому што это таксама трэба мець нейкі такі навык пісаць пра надвор'е, калі табе хочацца напісаць пра тое, што ўсё гэта несправядліва і што адбываецца на вуліцах. І ось, так што кантакт у іх там ёсць, і з жонкай ён заўсёды дзякую таму, хто падтрымліваў жонку. Ну, у іх былі таксама такія цёплыя стасункі.
Вось, я думаю, каханне, тому што іх там 20 год сумеснае жыцця, без кахання гэта ўсё, я думаю, немагчымае было. Конечно. Воля, а познаёміўшыся з усёй ягонай сям'ёй, ты вось адказала сабе на пытанне, чаму Вітольд такі? Вось як ён увогуле мог з'явіцца на гэты свет? Вось такі светлы, такі інтэлігенты, такі шляхецкія. Як атрымліваюцца такія людзі? Я думаю, што Вітольд зрабіў сябе сам. Ён весь час займаўся самаадукацыяй. Ён у нейкі момант у 10-м годзе заразмаўляў па-беларуску, а гэта не проста так было, ён спецыяльна, я размаўляла жонкай, яна распавядала, як ён дыктоўкі пісаў, каб навучыцца правільна пісаць без памылак. Я сама заспела, ён навучыўся ўжо пры мне, просто як аратар стаў, таму што ему спачатку это было складанавата, але ён навучыўся, ён змяняўся, і гэта Вітольд — гэта такі прыклад чалавека, які вот ему исполнілася 50, а насамрэч, каб не гэтых трагічнай падзеі, ён бы вельмі шмат мог зрабіць, таму што ён вучыўся, мяняўся і быў гатовы да таго, каб стаць яшчэ лепшым. Ну, напрыклад, я яго угаварыла вывучаць ангельскую мову, ён рэальна збіраўся за гэта ўзяцца. Кніжку з сабой нават давёз да школы, але, ну, на жаль, не атрымалася гэта ўсё. Біблія і ангельская, да? Біблія і ангельская мова, так. Зразумела. Ну, то бок зрабіў сабе сам. Так. Добра, такая вось гісторыя. Можаш распавесці таксама для тых, хто, можа, не ведае, а мы ўвесь час кажам пра тое, што ён узначаліў там пратэсты ў Лідскім раёне. Што ты пра гэта ведаеш? Я ведаю, што памятаю, што 9 жніўня Вітольда затрымалі. Што, можа, ён распавядаў з тых падзеяў, як яго трымалі, у якіх ён тады умовах знаходзіўся? І, ну, вось давай прыгадаем жнівень 2020 года, ўжо прайшоў амаль год. Я думаю, што гэта мае сэнс. Наколькі я разумею, яго ў жніўні пабілі. Ён, правда, не моцна пра гэта распавядаў, але выйшаў адтуль з сіняком. Вось. Як ён узначаліў гэтыя пратэсты? Таму што Вітольд рыхтаваўся, ён бачыў гэтым сэнс. Я быў адзін з тых, хто прынёс чорна-белыя сцягі на плошчу. Ён быў тым, хто быў з мегафонам і разбіраўся паміж людзьмі і ўладамі, каб там не было нейкага абвастрэння. Я ўвогуле лічу, што за такія рэчы ўлада павінна ўзнагароджваць людзей, бо насамрэч не мірных пратэстаў у Лідзе ці нават у Беларусі, ну, у Лідзе так дакладна не было. І гэта в тым ліку дзякуючы таму, што быў Вітольд. Не было Вітольда, гэта все стыхійныя акцыі, яны, канешне, розныя. Тым больш, што людзей правакавалі ў тым ліку і сілавыя структуры, і ніколі немагчыма было зразумець, што будзе далей. Але быў Вітольд, і все прыйшло мірна. За што яму было даваць 5 год, гэта просто незразумела, таму што і, ну, на гэта указвае, што на то, што не было нармальных доказаў, то, што сам працэс быў закрыты. Ось, і, ну, просто у Вітольда былі лідерскія якасці, дзякуючы якім за ім людзі пайшлі. У яго была каманда, яны разам нешта рабілі, і дзякуючы гэтаму все прайшло як мае быць. Я была на некалькіх, прыязджала да Вітольда і бачыла, як гэта все адбываецца. Ты памятаеш, пра што вы тады размаўлялі і як Вітольд рэагаваў на ўсё, што адбываецца, на тое, што людзі выходзяць з аднаго боку, так, пазітыўныя нейкія моманты, з іншага вось тое, што які адказ на гэта прыйшоў з боку ўлады? Ён казаў, пакуль мы выходзім, пакуль нас многа, нас кранаць не будуць. І, в прынцыпе, ён меў рацыю, тому што так оно адбылося. Калі было шмат людзей, ўлады нічога не рабілі, дачакаліся, пакуль пратэсты сталі не такія шматлікія. Пасля гэтага пачаліся больш моцныя рэпрэсіі, ну, такія больш сістэмныя. Дарэчы, прыгадаю яшчэ цікавую гісторыю. Ён падчас гэтых акцый, у яго спачатку не было
гукоузмацняльнай гэтай апаратуры нейкай, і ён пасля кожнага мітынга хрипел, потому что он взрывал голос, и он звонил таким голосом, лезь, у меня на аудиостяга заховался, Волечка, золотко, таким голосом лезет. Я говорю, Витольд скажет, давай мы скинемся, набудем тебе микрофон, потому что ну, это же немагчыма. Ты каждый раз взрываешь голос. Ну, але неяк у канцы самому з'явілася ўжо, калі перад тым, як яго затрымалі, ўжо нешта было. І таму там палепей стала, але ну вот так. Зразумела. Я бачу, што ён на розных здымках, ён усміхаецца, бачна, што яму падабаецца. Напэўна, яму шмат хто гаварыў, казаў, што яго прыгожая усмешка. І я бачу, што ён проста яе насіў, як, не ведаю, як сцяг БШБ, проста гэтую усмешку усім дэманстраваў. Насамрэч, ён вельмі доўгі час думаў, што ён не фотагенічны. Яго трэба было гаворыць, страхавацца. Пасля ў нейкі момант ён знайшоў свой стыль. Гэта таксама ну, прыкмета таго, што ён быў гатовы працаваць над сабой, змяняцца. І вось гэты стыль, які мы все запомнілі, ён уже трымаўся до конца. Я нават калі мы пісала ў турму лісты, я запытваюся, ты такі, як ёсць раней, як я цябе бачыла, бо я ж цябе не бачыла за студзеня. Пару месяцаў прыйшоў, кажа, так, я вытрымліваю свой знешні выгляд на патрэбным узроўні, стыль, гэта вельмі важна. Ну, вось так, што ён з гэтай бародкай быў да апошняга часу, калі быў у турме, тому што гэта адна з прыкмет таго, што ты застаешся тым же чалавекам, што ты быў знешне. Зразумела. Воля, як ён аказаўся менавіта ў такой сітуацыі, што яго пасадзілі на 5 гадоў? Калі гэта адбылося? Гэта яго затрымалі 19 верасня, ён пасля акцыі суботняй збіраўся ехаць у Берозаўку, і взялі ў Лідзе. Спачатку пасадзілі на месяц дасіджваць суткі, які ў яго былі па новых пратаколах. Мы там склалі цэлы стос. Ён паказваў, іх было штук 5, напэўна. Але па выніку 30 дзён ён адсядзеў, пасля гэтага яго вырашылі не выпускаць і пакінулі ўжо сядзець па крымінальнай справе. Ну, крымінальнай справай на яго, я так разумею, завялі амаль адразу, але ён доўгі час, ну, можа быць, бянтэжыўся, можа быць, не лічыў гэта важным, але не распавядаў. Мне асабіста стала вядома толькі пасля таго, як стала вядома пра обшук яго дома, што яго канфіскавалі рэчы. Тады мы ўжо пачалі шукаць адваката, ну і зразумелі, што гэта все сур'ёзна, бо на той момант крымінальных справ амаль не было яшчэ, бо ён, ну, так атрымалася, што Вітольда быў адзін з першых судоў, адзін з першых самых буйных, ну нават не адзін з першых, а першы такі буйны вырак, калі чалавеку далі 5 год. Ну, я лічу, што ні за што далі, тому што гэта вся справа. Были по их доказы, справа был процесс открытый. Ну и кроме які там доказы, зразумела, што гэта палітычная справа. Таму Вітольд быў прызнаны палітзняволеным. Зразумела. Вы пералістоўваліся з ім. Што ён пісаў у сваіх лістах? У нас была даволі актыўная перапіска, напэўна, ну, можна прыгадаць, што я, напэўна, скажу, што гэта была самая актыўная перапіска, таму што у мяне было 25 листов Витольда, это я просто перелечила, и ну, я сама написала 30. Я не думаю, что он все поспел прочитать. Писал он вельми позитивные листы. Литерально несколько листов было, где я был, ну, я разумею, что тяжко сидеть, умова там и все такое. Вот, але вельми позитивно, и он заўсёды амаль заканчивал листы «Живе Беларусь». Пісаў, ну, я яго запытвалася, як яго адбываецца справа, як яго сітуацыя, ці трэба якая-небудзь дапамога. Ён мне распавядаў, часам пісаў нейкія вытрымкі са свайго дзённіка, які зараз нам даць не могуць, не ведаю, куды на яго падзелі. Ён распавядаў, як у яго там стасункі з сукамернікамі, якую сёння настрой, што адбываецца. Часам, ну, пісаў натуральна, што ён думае наконт сітуацыі ў Беларусі. Мне нешта асабістае пісаў. Ну, такія вось, конечно, зразумела, што іх унутры там навінаў было малавата. Але для тых людзей, якія звонку, нават тыя навіны, якія ёсць, тыя невялікія,
но все равно навіны, потому что хочется разумець, что с человеком все добра. І большага я ему не пишу, кажу, ён піша, что ой, дзякуй табе за настрой там, что ты вот перадаеш, я кажу, слухай, ты твой ліст это таксама такая ж падтрымка для нас, як падтрымка для тебе наш, тому что пазітыў тое, што Вітольд заўсёды дасылаў нам за кратаў. Такое адчуванне, што ну гэта я працытую Сергея Пантуса, ён кажа, такое адчуванне, што гэта не ён сидзеў за кратамі, мы сидзелі за кратамі, а ён нас падтрымліваў. А можа ты прыгадаеш вось менавіта нейкую гісторыю, якую ён напісваў? Ты кажаш, былі вытрымкі з дзённіка, ну што можна распавядаць, не ведаю, можа гэта моцна прыватныя нейкія рэчы, а можа ёсць і не моцна прыватныя, што было б цікава зараз пачуць людзям, якім не хапае Вітольда, якія так моцна з ім, можа, апошнім часам не ліставаліся, не размаўлялі. До дзённіка, напэўна, там цяжка штосьці такое вельмі цікавае працытаваць, таму што ён проста апісваў бытавыя сітуацыі, як ён чакае спатканняў, што каму ён не адпісаў, гэтак надалей. Вось, на жаль, штосьці больш такое вось сэнсоўнае ён не перапісваў, напэўна, спадзяваўся, што гэты дзённік калісьці пабачыць у поўнай меры. Ну і плюс, конечно, пытанне з цэнзурай, што бы там пропусціла, што не пропусціла. Але зараз, на жаль, мы гэтага дзённіка не маем. Вось. Таму, а так ён апісваў розныя там былі сітуацыі. Як ён трапіў у карцер, напрыклад, пісаў. Там была такая сітуацыя, як аказалася пасля, стала вядома, ён у Гродна, яму, карацей, ахоўнік абразіў беларускую мову. Тому што Вітольд заўсёды размаўляў па-беларуску, для яго гэта было вельмі важна, ён абразіў беларускую мову, і Вітольд яму яго стукнуў. То есть, гэта вельмі была небяспечная сітуацыя, закончылася на 5 суткамі в карцеры, і не ведаюць, ці гэта все наступствы, якія былі, але пра карцер гэта вядома. Там, канешне, Вітольд такі трымаўся пазітыўна, распавядаў, што для яго гэта быў як адпачынак, пабыць на самоце нарэшце пасля камеры. Ну, але зразумела, што гэта, конечно, не самыя прыемныя умовы. Вось. Пра што яшчэ пісаў? Пісаў пра... Ну, я яго запытвалася. Ён пачаў вучыць турэцкую мову, напрыклад. У яго там быў нейкі Абдула, якога трымалі таксама той камеры, ён навучыўся лічыць да 1000. І калі ўжо Абдулу перавялі, тады ён сказаў, все, дасылай англійскую мову, теперь я буду вучыць па кніжках, таму што Абдулы больш няма, турэцкую больш не вывучу. Распавядаў пра тое, пра што, канешне, больш цікава тым, хто сядзіць, больш цікава пачуць, што там кажуць знутры. Магу распавесці такую гісторыю, я яго неяк запыталася, як яны залазіць на верхнюю шпонку без лесвіцы, бо, як вядома, у турме няма лесвіцы для двух'яруснага ложка. І ён такі піша, спадзяюся, канешне, што ты на экскурсію толькі трапіш у турму, але з твоей комплекцыяй, кажа, ты на другую шпонку не залезеш. Кажа, дзякуй табе за пытанне, парадавала, посмяяліся. Ось так. Распавядаў нейкі, дасылаў слоўнічкі, як гэта турэмны жаргон, які ён трошки так перарабляў на беларускую мову. Вось, это таксама было цікава. Таму што мы ж тут, ён там распавядаў, хто яму пісаў. Кажа, што яму было больш 400 лістоў на момант этапа. Вось, і шмат які былі па-беларуску, і ён па-беларуску амаль всім адказваў. Лісты, дарэчы, зараз забралі, лісты аддалі, так што яны зараз у сваякоў. Ягоныя лісты, так? Не ягоныя толькі тых, хто ўжо іх атрымаў, а вось гэты лісты, якія яму пісалі, ён жа сабой іх таксама перавёз у школу, іх аддалі. Ніхто не мае, лісты ёсць. О, дзякую Богу, да, хоць лісты аддалі. Воля, дзякую вялікі. Слухай, уся гэтая сітуацыя, якая, не ведаю, хочацца, каб Вітольд, мне здаецца, што ён для многіх людзей застаецца жывым, застаецца вось ягоная гэтая усмешка, якой вочы гэтыя проста нябесныя, якімі ён глядзіць з Фейсбука, са сваіх здымкаў на нас.
але ж, конечно, человека не вернуть. Фізічна человека не вернуть. Вось ситуація, яка адбылася ў шклоўскай калоніі, як ты да ўсяго гэтага ставішся, лістуючыся з ім, сябруючы з ім колькі год, увогуле у тое, што нам распавядаюць і паказваюць. Нагадаю, што было відэа, якое як бы памясцілі у тэлеграм-каналы там сілавых структур розных, так, відэа, дзе было паказана, што нібыта Вітольду стала дрэнна, ён там упаў, ну і пасля там казалі, што яго былі праблемы з сэрцам, але калі цела далі сваякам, у яго была звязаная галава. Таму шмат хто, ведаючы ўжо іншыя розныя сітуацыі, якія былі раней, шмат хто з людзей не паверыў у тое, што прычына смерці гэта менавіта вось тое, што у яго былі праблемы з сэрцам. Як ты ставішся да ўсяго? Увогуле да сітуацыі, тое, што мы пабачылі вось гэты відэазапіс, Вітольд гэта не Вітольд, шмат хто казаў, што магчыма гэта ўвогуле не ён. Вось твоё меркаванне. Па-першае, я ездзіла таксама збіраць цела разам з Андрэем і з сябрам, вось. Так што бачыла гэта так, напэўна, практычна адразу. Што там было самае страшнае? Напэўна, першае страшнае, калі паведамілі пра ягоную смерць, таму што не было зразумела, што там не позвонили, сувязь была кепская, и до апошняга сидели, думали, что, может быть, это некий пранк, подробка, и так надалей. А пасля, калі мы приехали, страшно было, конечно, калі выдавали тело, потому что мы ехали забирать человека, якога спынілася сэрца. И тут брату Андрею кажут, что вось, тут выпадкова трохи стукнули человека, мы тут вот ему переносили тело, и вот мы его стукнули, и думали, что трошки, может быть, будет забинтовано. А тут человека отдают, якого фактично до рота была забинтована голова, что там под той повязкой абсолютно невероятно, и так само неведомо, и, конечно, это был жах. И третье, калі выклали гэтае відэа, потому что, трэба разуметь, что у колонии колонія чалавеку зараз знаходзіцца пад наглядам. Таму выпадковай смерці, пра якую зусім ніхто не ведаў, не мог яе спыніць, гэта сітуацыя практычна выключаная. І гэтае відэа, якое супярэчыла нават той версіі, якую Андрэю агучылі пра выдачу цела, яно проста было жахлівае, таму што не было зразумела, што адбывалася да гэтага відэа. Было бачно, что оно смонтировано, специально прибрано, что что-то меняются дни, хоть это все в окно сховано. Третий кадр, апошний уже, когда там забирали тело, бачно было, что эксперты сказали, что на твары бачны следы разложения. Так само пытание, каким чином атрымалася, что человека забирают, и что с ним отбывалось весь этот час, сколько он там пролежал. Калі трэба тут ставіць пытанне, калі адбылася смерць, прычыны гэтай смерці. Гэта все вельмі, гэта відэа абсалютна не адказвае на гэта пытанне, таму што штосьці адбывалася, тое, што нам не паказваюць. Пакажыце нам тады відэа за тыдзень, што адбывалася з ім у ШУЗа, чаму ён туды трапіў, як да яго ставіліся, ці яго нармальна кармілі, ці выключалі, ці давалі яму спаць перад тым, як ён, чаму ён вагаўся, чаму ён падаў. Ён па тым, што мы бачылі ў судзе у студзені, ён быў абсалютна мужчына здаровы, больш-менш атлетычны, там, плотны нават, ён, конечно, сам па сабе хударлявы, але прынамсі не такі хударлявы, як мы яго забіралі ўжо з морга. И, конечно, тут трэба казаць пра неаказанне медыцынскай дапамогі, потому что нават калі чалавек, якому заматваюць гэтую броў, гэта Вітольд, Сергей Пантус кажа, што гэта ён, тому што ён 100 разоў перагледзеў у розных ракурсах, і я, в прынцыпе, з ім цяпер ужо згодная.
Але нават калі казаць, што гэта Вітольд, то чалавек падае, не можа стаяць на нагах, ему аказваюць медыцынскую дапамогу ў тым, што заматваюць ему, заклеиваюць ему броў. Гэта просто неверагодна. То, што ён адказаўся адмовіўся ад шпіталізацыі, седзячы ў шазах, гэта просто неверагодна. Шмат што ў гэтай сітуацыі выклікае просто безумоўныя сумневы у натуральнасці смерці, у тым, што ёй ніхто не вінаваты. Вось, таму я спадзяюся, што наступіць той час, калі мы атрымаем доступ да поўнай версіі здымкаў, мы разбярэмся, насамрэч будзе праведзенае расследаванне, і будзе вядома, хто вінаваты ў гэтай смерці і чаму яна адбылася. Але ж зараз пакуль ніякіх навінаў на гэты конт няма. Нічога не адказваюць ні з следчага камітэта, ні з пракуратуры. Следчы камітэт насамрэч адказвае, ён сваякамі ў кантакце, але хаця на гэту экспертызу па выніках, калі чалавек загінае, яго праходзіць экспертыза, там устойкі і гэтак надалей. І на гэта, звычайна, як я разумею, месяц-полтары даецца. Вось ужо прайшло фактычна больш за 2 месяцы, вынікаў гэтай экспертызы няма. І, кажуць, праверка можа цягнуцца доўга, на якіх падставе яна можа цягнуцца доўга, незразумела, што яны там па этой справе робяць. Таксама мала вядома. Вядома, што не далі дзённік, вядома, што няма вынікаў экспертызы, вядома, што справа да гэтага часу не ўключаная крымінальная. Зразумела. Але ж мы ўсе чакаюць блізкія, сябры, калегі, знаёмыя і незнаёмыя Вітольда. Вечная память и слава Витольду, пишут нам в комментариях. Очередная рана в сердцах и на истории Беларуси. Больно слухать эту передачу, але не могу спыниться. Слезы не скончилися. Вот такие у нас комментарии. Сегодня все это зразумело, конечно. Давай просто за хвилиночку, может. Как ты думаешь, зараз такого активного руху на улицах нема? Вітольд казаў, што пакуль мы выходзім усе, нас не чапаюць. Вось калі б ён зараз паглядзеў сваімі вачыма на гэтую сітуацыю, на тое, што адбываецца, на гэтыя суды, на тое, што столькі арганізацый, у якіх працавалі столькі добрых таленавітых людзей, ліквідавалі, вось на ўсё гэта. Як бы, можа, ён падтрымаў беларусаў, што б ён сказаў, як ты думаеш? Можна цытаваць ягоныя лісты. Па-першае, ён казаў, што ён зразумеў, што рэвалюцыя гэта не нейкае дзеянне, а працэс, гэта першае. А другое, ён напісаў таксама цудоўную фразу, што надышоў час быць героямі вам і будзьце імі. Вялікі дзякуй. Нагадаю, што сёння наша гостя праграмы «Неверагодна» гэта была сяброўка героя Беларусі Вітольда Ашурка. Ольга Быкоўская для вас працавала, Марыя Вайтовіч. Пачуемся.